Першая кніга Параліпаменон, раздзел 8. А Беньямін быў бацькам свайго першароднага Бэлы, другога Азбэла, трэцяга Агары, чацвёртага Нага і пятага Рэфы. І сынамі Бэлы былі Адар і Гэра, бацька Эгуда, Абісоя таксама і Нааман і Агоя, але і Гіра, і Сепупан і Гурам. Гэта сыны Эгуда, кіраўнікі родаў, што пражываюць у Габе, якіх перасялілі ў Манагат. А Нааман і Ахія і Гэра, ён іх перасяліў, ды быў бацькам Озы і Ахіюда. Затым Сагарай атрымаў у краі Мааб, потым адправіў сваіх жонак, Хусім і Бару. А ад жонкі сваёй Хадэс меў Йобаба, і Себію, і Месу, і Мельхама, таксама Ягуса, і Сехію, і Марму. Гэта сыны яго, кіраўнікі сваіх родаў. А ад Хусім меў Абітоба і Эльпаала. Далей сыны Эльпаала, Гебер, і Місаам, і Самат. Гэта ён пабудаваў Он і Лот і ваколіцы яго. Бэрыя ж і Сама былі кіраўнікамі родаў, што пражывалі ў Аялоне. Яны выгналі жыхароў Гета. І Ахія, і Сесак, і Ярмут, і Забадія, і Арад, і Эдер, таксама Міхаэль, і Еспа, і Йога, сыны Бэрыі. А Забадія, і Масала, і Гезецы, і Гебер, і Ісамары, і Эзлія, і Йобаб, сыны Эльпаала, і Якім, і Зехры, і Забдый, і Еліёенай, і Селетай, і Еліэль, і Адая, і Барая, і Самарат, сыны Сямея, і Еспа, і Гебер, і Еліэль, і Абдон, і Зехры, і Ханан, і Хананія, і Елам, і Анатотыя, і Єбдая, і Пінуэль, сыны Сесака. І Самсары, і Сагорыя, і Атолія, і Ерсія, і Елія, і Зехры, сыны Ярахама. Яны былі галовамі родаў па іх радаводах, кіраўнікамі, якія пражывалі ў Ерусаліме. А ў Габаоне жылі Егіэль, бацька Габаона, і жонка яго на імя Мааха. І першародным яго сынам быў Абдон, і Сур, і Кіс, і Баал, і Нер, і Надаб. Гедор таксама, і Ахія, і Захар, і Мацелот. І Мацелот меў Самаа, і жылі яны з братамі сваімі ў Ерусаліме насупраць братоў сваіх. Нер жа меў Кіса, а Кіс Саула, а Саул Йонатана, і Мальхісоа, і Абінадаба, і Ізбаала. А сынам Йонатана быў Мерыбаал, а Мерыбаал меў Міху. Сыны Міхі – Пітон, і Мелях, і Тараа, і Ахаз. І Ахаз меў Юяду, а Юяда меў Алмата, а Азмавета і Замры. Затым Замры меў Мосу, і Моса меў Банаа, яго сын Рэфая, які меў Эласу, які меў Аселя. Затым у Аселя было 6 сыноў з такімі імёнамі: Эзрика, першародны яго, Ізмаэль, Сарыя, Азарыя, Абдія і Ханан. Яны ўсе былі сынамі Аселя. А сыны яго брата Эсека – Улам, першародны, і другі Ягус, трэці Эліпалет. І былі сыны Улама мужчынамі найдужэйшымі ў вайне і стралялі з лука з вялікай сілай, і мелі яны многа сыноў і ўнукаў, аж да 150. Усе яны сыны Беньяміна.